Я стаяў перад вочкам, не жадаючы прапусціць ні секунды. Я глядзеў на свой падворак. На вуліцы было цёмна, і прыступкі асвятляліся толькі святлом ліхтара над дзвярыма. Я паставіў прывітальны дыванок крыху далей, каб я мог яго добра бачыць праз вочка. І вось гэта адбылося. Святло над дзвярным праёмам пачало міргаць павольна, потым усё хутчэй і хутчэй. Раптам свет цалкам адключыўся. Увесь падворак быў пакрыты цемрай, хіба ад вулічных ліхтароў і ішло святло. Чамусьці цені вакол майго парога сталі цямнейшыя за астатнія, нібы праглынаючы апошнюю кроплю святла. Потым святло запалілася зноў. Праз вочка я бачыў, што мой ганак выглядае нармальна. Я кінуўся наперад, грукнуўшы пальцам па замку і адчыніў уваходныя дзверы.